давялося паўдзельнічаць у стварэнні вось гэтай выставы, якая зараз дэманструецца на Майдане. Гэта выстава называецца «Год супраціву. Беларусь, якая паўстае». Давялося ствараць тэксты для гэтай выставы. Нават калі мы гэта все размяшчалі, тут падыходзілі людзі, і багата хто не ведае, што ж адбылося ў Беларусі, чаму вось на Майдане змяшчаюцца здымкі беларускіх падзеяў. Зараз я знаходжуся ў Кіеве, ва ўкраіне. На жаль, давялося з'ехаць з Беларусі. 16 ліпеня да мяне ў кватэру, куды я з'ехаў са сваёй рэчыцы ў Калінкавічах, дзе я хаваўся, можна сказаць, увалілася КДБ, якія мяне там скруцілі і прад'явілі пастанову на ператрус. Мяне завезлі ў рэчыцу, там яшчэ зрабілі ператрус у маёй непасрэдна кватэры, і пасля гэтага да вечара мне ўжо круцілі там у аддзеле КДБ умоваю вызвалення, запісы відэа, што вось, маўляў, я там раскаиваюся, паддаўся гэтаму тлетворнаму ўплыву, там гэтак далей. Вось, і падпісаць паперачку аб супрацы з гэтай канторай. Ну, я вырашыў, што ўсё ж такі, калі ёсць шанец адсюль выйсці, пакуль з мяне будзе больш карысці, калі я буду на волі. Я гэтай, ну, такой трасяначкай нагаварыў ім тога пакаяльнага відэа і падпісаў тую паперку. І пасля вось гэтага мяне ўжо выпусцілі. Натуральна, праз 2 дні, ну, я вырашыў, што заставацца ў Беларусі сэнсу не мае, чакаць, калі яны мне пачнуць задаваць нейкія заданні, там яны мне яшчэ цікава, што далі такую мянушку, ці як гэта пазыўны Юстас, і чакаць свайго Алекса, якому я буду перадаваць нейкія там шыфраграмы, я натуральна не хацеў, таму я пачаў шукаць, як з'ехаць з Беларусі. Першую палову свайго жыцця, першыя 15 гадоў сталага, так бы мовіць, жыцця я працаваў у лясной гаспадарцы. Я, калі туды ішоў, думаў, што я буду ахоўваць лес, расціць, лавіць браканьераў, а аказалася, што я яго высякаў. І ўсё ж такі, прыйшоўшы да высновы, што рабіць тое, што табе не люба, вельмі цяжка і шкодна нават, я вырашыў сысці ў тую сферу, якая была маім хобі, пісаць тэксты. І я патрапіў працаваць у раённую газету ў Рэчыцы. Газета зовецца «Дняпровец». На пачатку мне нават падавалася, што мае матэрыялы з маімі поглядамі, як я іх падаю, праходзяць без нейкай цэнзуры, без нейкіх перашкодаў. Нават траплялі матэрыялы на тую тэму, якая мяне вельмі хвалявала, гэта стан беларускай мовы. З цягам часу мяне пачалі ўсё ж такі крэсліць. Калі выйдзеш у горад і залезеш у горы, і з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш, што ты... У 6-м годзе сваёй працы ў гэтай раённай газеце я з'ездзіў на канцэрт Лявона Вольскага, які адбываўся у Гомлі, у грамадска-палітычным цэнтры на Палескай 52. І канцэрт адбываўся ў нядзелю, а ўжо ў панядзелак мяне выклікала кіраўніцтва і настойліва прапанавала звольніцца з газеты. І вось так я стаў незалежным журналістам. З'яўляюся журналістам-фрылансерам, а апошнія ўжо 3 гады я яшчэ займаюся стварэннем і вядзеннем праваабарончага інфармацыйнага сайту «Палеская весна», які асвятляе рэгіянальныя падзеі Рэчыцы, Мазыра, Светлагорска, Каленкавічаў і іншых дробных раёнаў з праваабарончага гледзяшча. Акрамя таго, тут мне ўдалося ўладкавацца ў рэдакцыю «Радыё.нет», дзе я таксама працую журналістам і вядоўцам эфіраў, праграм, якія там транслююцца. Натуральна, што пасля беларускіх умоваў прыкладна месяц ішоў на тое, каб адаптавацца ўвогуле не толькі для працы, але для жыцця ва ўкраіне, каб не азірацца на паліцэйскіх, каб не пераходзіць на іншы бок вуліцы, калі ідзе патруль, каб не баяцца гэтых міргаючых
машин. Зараз уже адчуваецца гэты дух свабоды, тое, што тут сапраўды, ты можаш рабіць тое, што ты лічыш патрэбным. Канешне, у межах закону. Я Наталья, живу в Италии с 2003 года. Люди итальянские, они, конечно же, очень веселые, очень солнечные, очень эмпатичные. От итальянцев всем, не только белорусам, а вообще всему миру, надо, конечно же, перенять культуру еды. У них очень хорошая еда, то есть они очень хорошо знают, как надо есть. То есть это действительно интересно. Умение веселиться, то есть улыбка здесь это просто must. И я приехала на учебу. Я училась в Белорусском государственном университете на факультете языков, филологическом факультете, и изучала итальянский и английский. И работала в Италии несколько раз как переводчик, то есть возила детей белорусских на оздоровление. И как-то попала в город Тренто и узнала, что там дают стипендии иностранным студентам. То есть достаточно показать, сколько зарабатывают твои родители, твоя семья, и если это небольшой заработок, тебе дают стипендию на учебу. У меня в Тренто была только одна белоруска, то есть я была второй белорусской, которая приехала в Тренто, и уже на следующий год приехало много белорусов. Я не думала, что я останусь в Италии, и вообще я никогда не думала сильно о далеком будущем, Так что я даже всегда говорила, что я всегда буду жить в Беларуси, никогда не буду жить в других странах, то есть вначале. Потом постепенно я училась, потом нашла работу, потом нашла своего будущего мужа и постепенно превратилась в итальянку Но Беларусь меня, конечно же, всегда интересовала. Что болит, наверное, что нету справедливости, то есть настолько народ умный, настолько народ старается и все делает как надо, даже наша чистота города, как наша организация, наши айтишники, и что мы так живем, что мы до сих пор не можем организовать свою политическую жизнь, не можем просто дискутировать, у кого какие-то решения, то есть эта парализация общественной и политической жизни, которая на нашей родине, это, наверное, самое такое больное. Ой, с акцией вообще фильм. Самая первая акция, это еще было до выборов. Что-то меня прям горело. Я вообще такой энтузиаст по своей натуре. У меня прям все... я так хотела сделать эту акцию. И я заставила своего мужа, а у меня муж занимался политической деятельностью часто, то есть он такой в этой сфере активный. Он умеет рисовать плакаты. Я говорю, давай нарисуй плакат. Мы взяли старую белую простынь, так прям разложили, и написали прямо на этой простыне черной краской «Стоп, диктатура in Белоруссия» на простыне. И так мы вчетвером пошли по Турину. Все, кто участвует в суполке, в основном, по крайней мере, насколько я знаю, никто друг друга до этого не знал. И поэтому, как и политическая партия, но что может связать так хорошо людей, как единая цель, что-то у вас общее, что вас связывает, это еще больше, чем узы детства, это еще больше, чем узы дружбы, если так посмотреть, наверное, сама цель нас сплотила. Демократия живет за счет того, что люди встречаются и обсуждают. Это необходимо. То есть каждый человек должен встретиться, должен мочь встретиться с другими, приехать подготовившись с каким-то решением, с какими-то предложениями. И когда все обсуждается, рождается истина. Для меня это, конечно же, большая честь представлять итальянскую суполку в Вильнюсе. И я очень рада, что Светлана Тихановская нас всех позвала. Мне очень
было интересно познакомиться, да, с другими людьми, узнать, что другие предлагают, что делают, что думают, как найти решение, какое оно может быть без жертв, без крови, без мести, то есть конструктивное, позитивное решение. Наша больная тема, как мы можем быть полезными. Мое мнение, я думаю, что каждый человек должен что-то сделать, то, что он может. Может сделать все. Это действительно интересно, потому что в демократии это как бы самая основная сила, да? Поэтому что могу, то делаю. Шановні сябри, як бачили, у нас сумна нагода. Гэтым разом мы собрались приймати наших зняволених журналістів, які зараз покутують на Білорусі. Тая хваля, якая прайшла з Беларусі, якую можна было адчуць вось тут у Чэхіі, яна была настолькі моцная, што прабудзіла нават тых людзей, якія ўжо палі давно ў спячку і ўжо склалі рукі і сказалі, што ну все, нічога ўжо на Беларусі ніколі не будзе. To znamená, aby v zemi skutečně proběhly demokratické a svobodné volby a aby skutečně občanská společnost zvítězila nad diktátorem Alexandrem Lukašenkem. Mezi těmi vězněnými novináři je i spolupracovnice Belsat TV Kaťarina Andrejevová, které jsem dnes odeslal dopis. Já samozřejmě vidím, že šance, že se k ní dostane ten dopis přes cenzuru a ty vězeňské kontroly je poměrně malá, ale přesto doufám, že se tak stane a že jí ten dopis aspoň na chvíli vytrhne z té tíživé každodenní reality běloruské vězení. Я беларус, нарадзіўся ў Менску 50 год таму. 20 год з іх пражываю ў Празе. На жаль, вымушаны быў з'ехаць з Беларусі па палітычных прычынах. Я на паўпрафесійным займаўся палітычнымі справамі на Беларусі. Былі створаны арганізацыі правага толку, такія як Беларуская партыя «Свабода». Нейкі час быў намеснікам старшыні гэтай партыі. Спрабаваў нешта пісаць. Была мэта выдаць сваю газету. Яна была зарэгістравана ў Міністэрстве культуры Беларусі, мела назву «За волю». Змаглі выпусціць 2 нумары. Быў кандыдатам у дэпутаты Менскага гарсавета. Але гэта ўсё скончылось даволі сумна папярэджаннем пракурорскім за абразу тагачаснага прэзідэнта. Пачаўся пераслед за сваёй палітычнай дзейнасці і прыйшлось і свой бізнес зачыніць, і нават уцякаць з краіны. Бо был выбор ці з'ехаць з Беларусі, ці патрапіць у вязніцу ў турму на Беларусі. Чэшскія палітыкі разумеюць сітуацыю на Беларусі, таму ідуць насустрач і скажам так, што вялікіх праблем няма, бо салідарнасць гэта не пустое слово для іх. Адзін з першых чэшскіх палітыкаў, мэр Прагі Здэнек Грыб, уласнаручна падняў над будовай магістрату бело-чырвона-белы сцяг у знак падтрымкі і салідарнасці з беларускім народам. І зараз мы знаходзімся акурат у памяшканні магістрату, напісана в вязенні за то, што са навінаржы, за кратамі, таму што журналісты. На гэтай выставе прадстаўлены ўсе 30 на сённяшні дзень зняволеных журналістаў. Это мой сябра, это Павел Северынец. Ён не з'яўляецца класічным журналістам, але ён пісьменнік і сябра зачыннай ўжо сёння арганізацыі Беларускай асацыяцыі журналістаў. «8 верасня 1943 года. У гэты дзень быў пакараны смерцю чэхаславацкі журналіст і пісьменнік Юліус Фучык. Будучы зняволеным у нацысцкай турме, ён напісаў сваю кнігу «Рэпартаж з пятлёй на шыі». Гэты рэпартаж стаўся апошнім для яго. Дзень пакарання Фучыка азначаецца з 1958 года як міжнародны дзень салідарнасці журналістаў.
Наші журналісти сьогодні у прямому сенсі працюють з петлею на шиї, бо кожну хвилину ця петля може бути затягнута на шиї кривавою диктаторською рукою лукашенського режиму. Ми створили організацію «Зв'яз білорусів за межі» у 2002 році, яка діє по гэтуль. Ми протягнули громадську політичну діяльність, проводили різні акції. Одна из наших перших акций, массовых акций, «Зв'яз білорусів за межі» с украинскими сябрами. Мы собрались на тым боку Волтавы под стенами Пражского града. Больше за 100 человек с бело-червоно-белыми стягами, с желто-блакитными стягами, с транспарантами «Чернобыль наш боль». И прошли по центру Праги. Увогуле Прага, она пропитана свободой. Я коли перший раз приехал, чув фізично легко дихати. Як оказалось, легко дихати від того, що поживши у заводському районі Менська, де тракторний, мас, моторний, шарикоподшипникові і так далі заводи, де дихаємо цим сизим димом і отрученим повітрям, у Празі немає ні водного заводу, ні водної фабрики. Який зараз підйом на Білорусі, який зараз підйом для білорусів, який пайшов этот імпульс, яка пішла ця хваля, це справді було невероятно. І ось це підштовхнуло робити ще більше, ще з більшим настроєм, ще з більшою силою усе, що робили до цього. Што падабаецца нашым героям на новым месцы? Ці сумуюць яны па Беларусі пасля пераезду? Якое месца лічаць сваім домам? Адказ у апошняй частцы праграмы. Я зразумеў, што ёсць свабодныя краіны нават у прасторах былога СССР. Я атрымаў тут свабоду і магу спакойна жыць і працаваць, расціць сваіх дзетак. Очень много солнца. Не хапае беларускага наваколля, беларускай прыроды, не хапае беларускіх сяброў сваіх. Ну, натуральна адчуванне радзімы, адчуванне свайго роднага паветра. Человеческого общения такого тесного. Дух свабоды. Магчымасць жыць, працаваць, выхоўваць дзяцей. Ну, наверное, все. Новым месцы можа быць крышачку зашмат у Чэшскай Рэспублікі кепскага стаўлення да людзей, якія заходзяць на ўсходняй межы. Неабавязковасць, напэўна, украінцаў. Ничего. Многія украінцы лічаць, што беларусы не разумеюць украінскую мову. Яны пачынаюць адразу пераходзіць, як даведваюцца, што я з Беларусі на расійскую чамусьці. Усе мы як бы русацы па-іхняму, альбо украінцы, альбо беларусы, яны не робяць вялікай розніцы. Что они грустные. Тым, што мы практычна не маем у свеце ворагаў, акрамя унутраных ворагаў. Своей трудолюбием. У беларусаў у крыві сумленнасць і шчырасць. Вядома ж, у рэчыцы. Здесь. Зараз у мяне два дома, гэта Прага і Менск. Сумую. Вельмі. Натуральна. Никогда не знаешь. Калі буду адчуваць, што мне там бяспечна, што я не маю пераследу. Калі зменіцца рэжым? Я б ім пажадаў там і застацца, каб мне не давялося адтуль з'язджаць. Счастья всем. Па-першае, не здавацца. Па-другое, пачынаць асмысліваць сваё жыццё і рабіць высновы з тых падзей, якія робіш сам, якія робяць наваколле, якія падзеі вы бачыце вакол сябе, брацца за розум.